Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі Святлана Князева. Добрый вечер. У гэтым годзе натарыяльныя канторы краіны пачалі працаваць у новых умовах. Цяпер гэта не дзяржаўныя структуры, якія будуць працаваць на прынцыпах самакіравання і самафінансавання. З пачатку студзеня гэтага года усе натарыусы страцілі статус дзяржаўных служачых, а натарыяльныя канторы больш не называюцца дзяржаўнымі. Цяпер натарыусы будуць самі зарабляць сродкі на сваю зарплату і клапаціцца аб матэрыяльна-тэхнічным забеспячэнні. Для координации их деятельности створена Белорусская нотариальная палата з адпаведнымі арганізацыйнымі структурамі ў рэгіёнах. Што тычыцца непасрэдна практычнай дзейнасці юрыстаў, то новаўвядзеннем можна лічыць замену дзяржаўнай пошліны на натарыяльны тарыф. Захоўваюцца і льготы для некаторых катэгорый грамадзян, але цяпер яны больш канкрэтызаваны. Режим работы нотариальной конторы остался прежним. Есть и вечерние приемы, и утренние приемы, есть работа в выходные дни. Единственное, что теперь, наверное, граждане должны задуматься о том, что, придя в контору, они уже конкретно должны знать цель своего прихода. Потому что каждая консультация и каждое действие нотариуса будет теперь платным. Ну, наверное, характерно то, что принципы нотариата остались прежними. Это, естественно, тайна совершения нотариальных действий. Это, естественно, законность совершения нотариальных действий и беспристрастность. Каждый человек, пришедший в контору, будет обслужен так, как всегда обслуживалась нотариусами. У год гасціннасці на Гомельшчыне будуць аказвацца новыя турыстычныя паслугі і распрацоўваюцца праграмы ўзаемадзеяння розных структур, якія маюць далучэнне да гэтай сферы дзейнасці. Апрача таго, мяркуецца прывесці ў адпаведнасць з сучаснымі патрабаваннямі шэраг размешчаных на тэрыторыі вобласці гасцініц. Олег Сенцероў пацікавіўся падрабязнасцямі. Калі меркаваць па стат дадзеных, колькасць замежных турыстаў, якія наведваюць Гомельшчыну, у апошнія гады зніжаецца. Калі ў 2010-м з далёкага і блізкага замежжа да нас афіцыйна прыехала амаль 2500 чалавек, то ў 2012-м менш за 1500. Ва ўпраўленні спорту і турызму з гэтым не спрачаюцца, але адзначаюць, у статыстыку не ўваходзяць турысты, якія адпачываюць у тых жа аграсядзібах самастойна, без карыстання паслугамі тураператараў, а таму назваць рэальную лічбу сёння не бярэцца ніхто. Між тым на адсутнасць турыстаў у большасці агросядиб не скардится. Семинары, которые мы проводили для хозяев агросадиб, мы нацеливали на их на то, чтобы делать качественную усадьбу с качественными услугами, где турист мог бы просто приехать не только отдохнуть, а получить и экскурсию, получить какие-то развлечения, также заключить договора с другими агросадьбами, то есть сделать какой-то кластер. И отдых был бы предусмотрен не на 1-2 дня, а на 5-6 дней. З улікам правядзення чэмпіянату свету па хакеі шэраг размешчаных на Гомельшчыне турфірм прапануе новую паслугу з адпачынкам у гасцініцах і аграсядзібах вобласці і арганізаванымі экскурсіямі на спаборніцтвы ў Мінск. Ужо сёння каля гасцініц рэгіёну машыны з расійскімі і украінскімі нумарамі звычайная справа. Одна з лепшых гасцініц Гомеля, парк-гатэль «Замкавы», прэзідэнцкі люкс, люкс нумары «Дэлюкс», прадугледжаны нават месца для людзей з абмежаванымі магчымасцямі, плюс салон прыгажосці, паркоўкі, хімчыстка, канферэнц-зала і шмат чаго іншага. Разом з тым, менавіта гасцініца сёння бадай адна з самых значных праблем на шляху развіцця турызму на Гомельшчыне. У першую чаргу гэта тычыцца дзяржаўных аб'ектаў сэрвісу. Тураператары прызнаюцца, некаторыя групы пасля экскурсій прыходзіцца весці для пражывання ў іншыя гарады, бо месцаў для комфортнага размяшчэння няма. Тлумачыцца такая сітуацыя проста. Практычна ўсе дзяржаўныя гасцініцы былі пабудаваныя 40-50 гадоў таму. Сёння для правядзення іх у парадак неабходныя вялікія бюджэтныя сродкі. Яшчэ адзін шлях – пошук інвестараў. Основная наша все-таки ставка на то, чтобы привести на должный уровень, на европейский уровень, это все-таки продажа этих гостиниц по инвестиционным программам в частную собственность. Олег Сенцероў, Евген Макеенко, тэлерадыёкампанія «Гомель». Доўгія святочныя выхадныя дні для супрацоўнікаў абласной дзяржаўтаінспекцыі прайшлі адносна спакойна. На дарогах рэгіёну не зарэгістравана сур'ёзных дарожна-транспартных здарэнняў, а агульная статыстыка не перавышае сярэднія сезонныя паказчыкі. У першыя дні новага года інспектары, якія заўсёды працавалі ва ўзмоцненым рэжыме. Усяго для ажыццяўлення кантролю за парадкам на дарогах было задзейнічана 360 чалавек. У перыяд з ночы на 1 студзеня і па сённяшні дзень зафіксавана амаль 2000 фактаў парушэнняў правіл дарожнага руху, сярод якіх найбольш распаўсюджанае перавышэнне хуткаснага рэжыму і непрышпілены рэмень бяспекі. Што тычыцца ДТЗ, то іх зарэгістравана 35. 5 чалавек атрымалі траўмы рознай ступені цяжкасці.
Не обошлось и без аматоров выпить и сесть за руль автомобиля. У дачынення до таких недобросумленных водителей складено 37 административных протоколов. Рождественские праздники сотрудники Госавтоинспекции Гомельской области также будут нести службу в усиленном варианте, так как именно в праздничные дни возрастает количество дорожно-транспортных происшествий и нарушений правил дорожного движения со стороны водителей. У Гомелі вырашана працягнуць правядзенне эксперыменту па абмежаванню даступнасці алкагольных, слабаалкагольных напояў і піва коштам ніжэй за одну базовую велічыню ў начныя гадзіны. Гарадскія ўлады прынялі рашэнне падоўжыць дзеянне мер па абмежаванню рэалізацыі спиртнога да 1 ліпеня 2014 года. Нагадаем, лакальны эксперымент забараняе продаж вышэйзначаных напояў у крамах і павільёнах з 22 гадзін да 8 раніцы. Пры гэтым абмежаванне не распаўсюджваецца на ігрыстыя вінаградныя віны, гарэлку ў керамічнай тары і бутэльках, аформленых скурай, а таксама каньяк, віскі і брэндзі. Эксперымент распачалі ў Гомелі ў мінулым годзе з мэтай знізіць колькасць правапарушэнняў і злачынстваў, якія ўчыняюцца нецвярозымі людзьмі. Працягваем выпуск. У гэтым навучальным годзе ў Гомелі адкрылася першае ў вобласці кадэцкае вучылішча. Установа з дзённым знаходжаннем навучэнцаў. Кадэтамі сталі вучні 8 класаў. Як ім жывецца і вучыцца, даведаліся нашы карэспандэнты. Набор навучэнцаў у вучылішча праходзіў на выпрабавальнай аснове. Рабяты здавалі псіхалагічны тэст, фізічную культуру, матэматыку і на выбар рускую або беларускую мову. Поскольку основная цель кадетского училища – это растить государевых людей, поэтому это не только бывшие, будущие, то есть военные, но это и дети, которые впоследствии смогут занять какие-то руководящие посты, должности и принести пользу своему Отечеству. Это наша основная цель и задача. У першай палове дня ў кадэцкім вучылішчы ідзе вучэбны працэс, як у агульнаадукацыйнай школе. Паколькі установа з дзённым знаходжаннем, то ў другой палове дня кадэты таксама пры справе. Прычым пры вельмі цікавай. Для таго, каб яны выраслі інтэлектуальна развітымі, творчымі і здольнымі, арганізаваны цэлы шэраг дадатковых заняткаў. Музыка, абавязкова рыторыка, рукапашны бой, а яшчэ працуюць трэнажорная зала і цір. Але самым важным для кадэтаў з'яўляецца іншае. Здесь чувствуется больше такой дружбы, чем, например, в обычной школе. Маці Дімы гаворыць, што вучоба ў кадэцкім вучылішчы вельмі змяніла яе сына ў лепшы бок. Он стал очень аккуратным, дисциплинированным, и очень изменилась походка. Внешне он стал ходить так красиво, что вот сердце радуется. Рытміка і танец – заняткі, на якіх без дзяўчат ніяк не абысціся. І хоць кадэцкае вучылішча ў першую чаргу асацыіруецца з хлопцамі, на гэтых занятках у кожнага кадэта ёсць пара. Больш таго, па словах настаўнікаў, дзяўчаты – самае моцнае звяно ў вучылішчы. Многія з іх узначальваюць аддзяленні, з'яўляюцца намеснікамі камандзіраў узводаў. На девочек многие мальчики-то и равняются. Тем более, что, повторяю, их мотивация, их желание стать настоящими кадетами, достойны самой высокой похвалы. Кадэцкае братэрства аб'ядноўвае і выхоўвае. І доўгая каса тут не перашкода. Святлана Князева, Евгения Кемцова, Александр Харлампаў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Сёння ў Гомелі адбылася навагодняя ёлка з удзелам выхаванцаў дзіцячых дамоў сямейнага тыпу. Мерапрыемства арганізавана ў рамках дабрачыннай акцыі «Наша сэрцы дзецям». Арганізатарам свята выступіла Гомельскае абласное аддзяленне Беларускага дзіцячага фонда. Падрабязнасці ў сюжэце Веранікі Варашылінай. На ўрачыстую навагоднюю ёлку з Дедам Морозам, Снягуркай і шэрагам іншых казачных персонажаў у Гомельскі палац творчасці дзяцей і моладзі запрасілі больш за 200 рабят. У ліку юных гледачоў выхаванцы дзіцячых дамоў сямейнага тыпу з самых розных куткоў Гомельшчыны. Яркае, вясёлае і запамінальнае свята для маленькіх наведвальнікаў арганізавалі ў рамках дабрачыннай акцыі «Наша сэрцы дзецям». Яе вось ужо некалькі дзесяцігоддзяў праводзіць Гомельскае абласное аддзяленне рэспубліканскага грамадскага аб'яднання «Беларускі дзіцячы фонд». Наша акция началась в 1992 году под названием «Наши сердца больным детям». И до сегодняшнего дня она шагает по нашей земле, по нашей Гомельской области. Все районы, все наши районные отделения поддержали эту акцию, и мы поддерживаем республиканскую акцию, и с года в год мы ее проводим.
Падчас навагодняй урачыстасці на сцэне палаца разгарнулася імправізаваная чароўная казка. Яе для запрошаных рабят ладзілі юныя гомельскія артысты. Святочная праграма атрымалася цікавай і насычанай. Конкурсы, гульні, віктарыны, прапанаваныя арганізатарамі ёлкі, аб'ядналі і павесялілі дзяцей. Дарэчы, такая ўвага да маленькіх гасцей урачыстасці цалкам заслужана, бо кожны з рабят таксама вельмі сур'ёзна падыходзіць да ўдзелу ў падобных мерапрыемствах. Мы уже второй раз приезжаем сюда на праздник. Ну, дети, конечно, ждут праздника, Деда Мороза, занимаются все, кто-то песню поет, кто-то стихотворение рассказывает, все. У нас и дома мы праздники тоже все вот вместе, и всегда у нас и песни, и танцы, и все как положено. Для кожнага юнага ўдзельніка мерапрыемства арганізатары разам са спонсарамі падрыхтавалі прыемныя падарункі. Толькі ў снежні 2013-го дабрачынную спонсарскую падтрымку ў правядзенні акцыі «Нашы сэрцы дзецям» выказалі каля 20 гомельскіх прадпрыемстваў, арганізацый, грамадскіх аб'яднанняў, устаноў адукацыі і культуры. Як сведчыць статыстыка, штогод колькасць такіх дабрачынцаў павялічваецца, а гэта значыць, на Гомельшчыне жывуць неабыякавыя людзі. Вераніка Варашыльна, Сергей Лукашук, тэлерадыёкампанія «Гомель». Вобразы святых у яркіх фарбах і незвычайным увасабленні. Выстава пад назвай «Прыгажосць выратуе свет» запрашае ацаніць аўтарскія работы мазыранкі Галіны Пелевіч. Работы размясціліся ў Гомельскай цэнтральнай бібліятэцы імя Герцена. Партрэты святых выкананы ў цікавай мастацкай манеры. Сама аўтар называе вынайдзеную тэхніку «роз». Іконы атрымліваюцца аб'ёмныя. У кожнай дэталі бачна фактура матэрыялу, з якога зроблены партрэты. Пісаць вобразы святых Галіна Пелевіч пачала 5 гадоў таму. Натхніў на творчасць настаўніка па адукацыі послуг у Пачаеўскім манастыры Львоўскай вобласці. Галіна Мікалаевна атрымала благаславенне на напісанне аўтарскіх ікон. Мазыранка ў сваіх работах не імкнецца скапіраваць кананічную манеру іканапісу, а стварае народныя зборныя вобразы святых. На яе палотнах намаляваны Ефрасіня Полацкая, Кірыл Тураўскі, Александр Неўскі. Таксама Галина Пелевич представила евангельские сюжеты. Мои работы несут, я бы сказала, такую свет и любовь. А почему свет и любовь, воплощенный в красках? Потому что святые – это и есть свет. Это и есть ихний свет, свет духа, воплощенный в краске. Они это заработали своими духовными подвигами и своими венцами, которые они получили у самого Спасителя. На календары трэці дзень студзеня, ідзе другі месяц зімы, аднак маразы і снег па-ранейшаму абыходзяць Беларусь. Як паведамляюць сіноптыкі, нават ражство беларусы сустрэнуць з плюсавой тэмпературай за акном. 2013 год завяршыўся анамальна цёплым надвор'ем. Можна выказаць здагадку, што прыкмета як сустрэнеш Новы год, так яго і правядзеш, сёлета распаўсюдзілася і на надвор'е. Студзень пераняў эстафету цёплага снежня. У бліжэйшыя дні з паўднёвых шырот на тэрыторыю рэспублікі пачнуць паступаць ільготныя і не па-зімоваму цёплыя паветраныя масы. У многіх раёнах краіны прагназуюцца ападкі ў выглядзе дажджу і мокрага снегу. Так у Гомелі і па вобласці ў бліжэйшыя дні дзённая тэмпература паветра будзе вагацца ад +2 да +6 градусаў. У некаторых раёнах пройдуць дажджы, выпадзе мокры снег. Аднак сіноптыкі папярэджваюць аўтаўладальнікаў быць больш уважлівымі ў ранішнія і вячэрнія гадзіны. Прагназуецца туман і галалёдзіца на дарогах. У пачатку наступнага тыдня рэзкіх змяненняў у характары атмасферных працэсаў не адбудзецца. У сувязі з чым аб санках і лыжах на калядныя святы беларусам прыйдзецца забыць. Самые оперативные новины, информацию о проектах телерадиокомпании «Гомель» вы можете знайти на нашем сайте у интернете по адресе www.tvrgomel.by. На гэтым наш вечерний выпуск завершаны. У студии працавала Святлана Князева. Добрага вам вечера и до сустрэчы ў эфіры.